Ой же гэтыя блогеры. Я просто хотела проверить новый микрофон, які мне набыў муж. Так, калі вы глядзелі папярэднія выпускі, дзе мы чысцілі ад снегу машыну, так, там у мяне ляснуўся тэлефон, зламаўся мікрафон, штаціў, усё гэта. І вось цудоўны Дед Мороз слэш муж, так, набыў мне новые микрофоны, я их забрала, зараз залупилась, и не могу ни секунды покою. Я хочу проверить его, але такие умовы природные, не ведаю. Ну, что поделать? Девчата, блогеры, монтажеры, беларускамоўныя, яны такие. Ім гэты снег, пурга, узровень небяспекі, гэта ім... Вось новый микрофон. Проверить, як ён працуе. Ось і гэта тэма. Так, да я Гліначкі падышла, дзе калісьці былі ігрушачкі. Няма нічого, ўжо ўсё. Шкада мне трошки собачников, бо собака-то вельмі хоча на улицу, на двор'е. Все равно якое, трэба ж погулять з ім. Ну, что одна, что другая, им весело. Ось не ведаю. Собачка весело. Ей гаспадарам трохи холодно. Нікога няма, ні собачак, ні котикаў, ні гульцоў. Машины только спяшаюцца дадому. Пурга ўсё сильнее. Але сюды я пайшла, дзе менш ветра. Спадзяюся, мікрафончык працуе. Гэта галоўнае. У мінус 13. Не бачила колькі зараз. Мне было ўсё роўна, колькі градусаў паказвае на дворе, бо не вельмі церабло праверыць гэты мікрафон. Так, я паглядзела, мінус 8. Адчуваецца як мінус 16. А, вось. Шчаслівы пёсель. Яму нічога не страшна, ні тэмпература, ні надвор'е, абы гаспадар побач і ўсё. І хвосцікам. Лап-лап-лап. Мне здаецца, гэта трэба бачыць. О, уровень бяспекі. Удачи тебе, браварыст. Некалькі хвіліначак зараз распавяду, якую сітуацыю назірала толькі што. Пераходзіла пераход, і ну тут холодно, ветер, так цюдзёна, і дзяўчына вось так вось была замотаная, і яна нават не паглядзела по бокам навокал, і яна не паглядзела навокал. Мне заўсёды бацькі казалі, калі пераходзіш дарогу, трэба глядзець ва ўсе стороны, ва ўсе бакі, бо паля зроку яны вельмі суджаныя, яны вельмі суджаюцца. Так, цемра узімку кіроўцам цяжка глядзець за сітуацыяй, калі няма снегу, калі пурга такая нейкая, таксама. І таму, а ўвечары яшчэ горш. І вось таму ўвечары, калі такое дрэннае надвор'е, вось так капюшон адзягаюць пешаходы, добра, цёпленька, і ўсё, але ж трэба і сачыць, назіраць за ўсім, што адбываецца вакол. Таму беражыце сябе, калі ласка. Не толькі кіроўца павінен глядзець і сачыць за дарогай. Коль здымаю, ўсё снежок больше ідзе.
Так прыгожа, канешне, бокам стаяць да яго, але ж калі трэба ісці па ветру, то гэта будзе не так цікава. Вось гэта, ладно, раварысты, я бачыла. Вось гэта саначкі. Наперадзе бацька з дзяўчынкай. Але другі след, яшчэ адзін раварыст. Так, прыгожа надвор'е. Пасля каляд, першы дзень, але вам хачу што паказаць, што ўжо ялінка пайшла ў уціль у каго-то. А так, да, насалоджваемся прыроднымі з'явамі. Сябры, надвор'е, жах. Гэта менавіта тое, што зараз перадаюць як аранжавы ўзровень небяспекі. А ніякія шахі я ўжо мусіць не нашаваць. Трэба бегчы дамой, бо гэта мелкая такая золь, пурга, снег, гэта ўсё навокал. Студзёна даволі такі. Людзі спяшаюцца, хаваюцца. Пабягу дадому я. Не падзялілі кармушку. Разборка ідзе. Гэта тут як тут. А вось тут. О, як ён. Прогнав.